так весело сёння будзе ў нашай тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Вітаем вас! Всім добрый вечер, вітаю тебе, Юля. Добрый вечер, здаецца, что вот на этой ноте мы протягнем нашу сегодняшнюю годину. Мы будем стараться. Зараз я пропоную зазернуть у новиновые порталы и доведаться, что писали сайты у интернете. Першая... Так, першая новина про школьницу з Віцебска. Лізавета Савлукова стала пераможцей музычнага батла. Конкурс праводзіў расійскі DJ Smash сумесна з музычным тэлеканалам. Па умовах конкурсу трэба было напісаць тэкст на адну з кампазіцый музыканта, а з Лізай мы добра знаёмы па яе ўдзелу ў праекце «Задзелы». Сёння ў 20:15 сюжэт пра Лізу выйдзе на тэлеканале Віцебска. Віншуем, Лізавета. У Віцебску сёння прайшла прэс-канферэнцыя, прысвечана юбілейнаму фестывалю «Славянскі базар» у Віцебску. Мерапрыемствы фестывалю пройдуць з 12 па 20 ліпеня. Плануецца вельмі шмат праектаў, якія разлічаны на маладую публіку. Білеты праз некалькі дзён будуць у продажы, а праграма фэсту ўжо даступна на афіцыйным сайте. Ну, а цяпер патешны выпадак, які адбыўся ў Вялікабрытаніі. У сетцы з'явілася відэа, якое за пару дзён набрало больш за 5 мільёнаў праглядаў. Гэтага чалавека на відэа клічуць Алан Майлз. Ён захацеў вынесці смецце, але для гэтага яму прыйшлося пазмагацца з зімовай стыхіяй. Дарожка пакрылася лёдам, і брытанец на працягу 3 хвілін не мог скрануцца з месца. Увесь гэты час за мужчынай назірала яго жонка, яна і зняла гэты вясёлы ролік, якая добрая жонка, праўда? У гэтай сітуацыі можна толькі паспачуваць і пазайздросціць упартасці гэтага чалавека. Ну, вось такія навіны былі сёння ў інтэрнэце. І мне здаецца, што добры настрой, мне здаецца, ўжо ёсць і ў інтэрнэце, і ў нашых гледачоў. Мы працягваем сёння ў нас на госці з гарадка. Нас чакае шмат цікавых рэчаў, народных, традыцыйных, душэўных, а яшчэ фрагмент самага сапраўднага беларускага народнага вясельнага абраду. Распачнем вясельны сезон сёння. Тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Культурныя мерапрыемствы ў нашай студыі зашкальваюць. Ось, ну а зараз мы даведаемся, што адбываецца ў нашым горадзе, што можна паглядзець, куды схадзіць. Афіша. февраля белорусский театр «Лялька» представляет премьеру спектакля «Умка». Белый медвежонок Умка встречает свое первое солнце и знакомится с необычными медведями, на носу у которых не растет шерсть, а мех легко снимается и также легко одевается. Сможет ли маленький медведь подружиться с маленьким человеком? И что получится из их необычной дружбы? Зрителей ждет лирически нежная история о познании мира, любопытстве и доброте, которая не оставит безразличными ни детей, ни взрослых. Начало спектакля в 11:00. Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса приглашает на спектакль для самых маленьких «Трям! Витаю!». Если у вас богатая фантазия и есть непреодолимая жажда приключений, то вы обязательно подружитесь с героями сказки – скромным и доверчивым ежиком, искренним, немного упрямым медвежонком и ловким и веселым зайкой. Герои сказки пригласят маленьких зрителей в путешествие по таинственной стране с веселой музыкой, забавными куклами, вежливыми артистами и яркими фейерверками. Начало спектакля в 12:00. Туристический салон «Илва» приглашает на детские курсы белорусского языка и культуры «Мова на ново» деткам. Юные посетители смогут изучить самые интересные традиции и язык Беларуси в игровой форме. Вход свободный. Начало в 12:00. В арт-пространстве Толстого 7 проходит выставка Дарьи Дмитриевой «Сансара». Используя фотографию, автор реконструирует облик людей различных стран и народов при помощи традиционных особенностей и современной экипировки. Фотопроект обыгрывает перевоплощение внешности и души человека при смене привычной для него обстановки. Вход свободный. Начало в 10:00. В Витебском краеведческом музее проходит выставка насекомых «Скульптуры природы». Зрители смогут ознакомиться в подробностях с обширной коллекцией жуков, ядовитых пауков, скорпионов и муравьиных львов. Среди них на экспозиции будут также представлены редкие особи драгоценных жуков и насекомых деликатесов. Начало в 10:00. Художественный музей города Витебска приглашает на выставку графики Бориса Кузьмичева, посвященную 80-летию художника. Особое место в творчестве автора занимают мотивы родной истории и природы. Для художника это не просто события, различные ландшафты или виды, а символы, через которые он может донести до зрителя свои мысли о жизни человека и его месте на Земле. Выставка работает с 10:00.
Витебская областная филармония представляет 6-й концерт для будущих мам из цикла «Соткать душу из нот». В новой концертно-познавательной программе прозвучат специально отобранные лечебные произведения. Слушателей также ожидает множество новой и полезной информации, встречи со специалистами, а дети услышат, какими прекрасными звуками бывает наполнен мир. Начало в 16:00. Труппа Национального академического драматического театра имени Якуба Колоса представляет классическую трагедию Уильяма Шекспира «Ромео и Джульетта» в переводе Кондрата Крапивы. Словами великого драматурга и искусной игрой актеров, режиссер Валерий Белякович в очередной раз напоминает: когда происходит трагедия, в ней виноваты все. Начало спектакля в 18:00. 21 февраля Белорусский театр «Лялька» представляет сказку для детей от 3 лет «Морозко». Добрый, немного бесхарактерный дед, злая мачеха, лентяйка Паша, рукодельница Маша и справедливый Морозко – кому неизвестны эти герои. В интерпретации «Ляльки» сказка жила в особой атмосфере доброты. Даже девочка Паша в финале сказки вызывает не злорадство, а легкое сочувствие. Как жить ей дальше? Неприспособленный к работе, неумелый и злой. Совсем не похожий на маленьких зрителей, которые пришли не посмеяться над ее бедой, а посочувствовать. Начало в 11:00. Молодежный театр «Колесо» представит сказку для взрослых и детей «Тайна желтой пустоши» на сцене концертного зала «Витебск». Это история о волшебном колодце, нелепом короле и его преданном шуте. Его чудачное чудачество не представляет королевской жизни без фейерверков и салютов, тортиков и праздников. Но даже королю за все приходится платить. Начало спектакля в 12:00. Витебский художественный музей приглашает на постоянную экспозицию акварелей Феликса Гумина «Зима-2016». Со своих полотен художник делится со зрителем безграничной любовью к родному краю. Пейзажи, портреты и натюрморты автора полны душевности и лиризма. Начало выставки в 10:00. Культурно-исторический центр «Золотое кольцо Витебска Двина» представляет выставку икон Валентины Сальниковой «Творю от сердца и души». При помощи ювелирной вышивки крестом и бисером автор создает одухотворенные, полные величия и достоинства образы святых. Выставка работает с 10:00. Арт-пространство Толстого 7 приглашает на портретный фотопроект «Art Inside» Виктора Краулова и Евгении Бекишевой. При помощи техники боди-арта и 3D-эффекта молодые фотографы решили показать, что кроется в подсознании человека. Все его попытки осознать, что же значит быть творческим. Вход свободный. Начало в 10:00. Витебский центр современного искусства представляет проект ассоциативной живописи Анастасии Гончаровой «Характер». Автор использует метод каллиграфии для представления характера одного отдельно взятого человека. Лейтмотивом проекта станет интуитивная, импульсивная живопись. Начало в 10:00. Гэта вечерні Віцебск мы працягваем. Распачынаўся наш эфір цудоўным нумарам з вельмі такім вялікім масавым ансамблем гарманістаў. І зараз я вітаю нашых першага госця. Гэта кіраўнік народнага ансамбля гарманістаў Цэнтра традыцыйнай культуры і народнай творчасці гарадоцкага раёна і лепшы гарманіст Віцебскай вобласці Уладзімір Шакуцёў. Добры вечар. Кажыце, калі ласка, раней на вёсцы, напрыклад, гарманіст быў першы хлопец на вёсцы. А як зараз у гарадку ваш калектыў? Гэта першыя мужчыны ў раёне? Я б казаў, адзіныя. Які такім калектывам? Ну, так, это самабытны калектыў, які ўваходзіць 13 чалавек. А колькі існуе ўжо калектыў? Калектыў існуе ўжо 15 год. Вот у гэтым годзе спонялось 15 год. Коллективу и 10 год званию народный. А вы коли пришли в коллектив от початку? Ну, я уже в коллективе где-то порядка 10 годов. Але вы ведаете, як ён стварался, кто его стварал, с кого ён стварался, сколько людей было? Коллектив стварился на базе Центра традиционной культуры и народной творчества Градовского района. Ну, в той час он назывался методичный центр. Стварыўся Александром Федоровичем Шандаевским, методистом этого центра. У коллектив спочатку уваходило 4 гарманисты.
Маленький был такой степовый коллектив. Да, маленький коллектив, потом с каждым годом люди начали добавляться. Коллектив был спочатку у управления внутренних справ городского района. А, вось як. Починали правоохоўнікі, да, граць на гармоніках. У склад калектыву ўваходзяць 4 падпалкоўнікі. Зараз яны. І да сённяшняга часу зараз таксама ў калектыве. Да, таксама. Яны ёсць 4 падпалкоўнікі ў нас, вот можна ганарыцца гэтым. А вы прыйшлі як у калектыў, недзе працавалі, прыйшлі займацца ці прафесійнай музыкай былі? Ну, я скончыў у 94-м годзе Віцебскае вучылішча мастацтву, харавое аддзяленне. Угу. Вось. Потым служыў в арміі. Угу. Вярнуўся ў раён свой. У свой раён, радзіму, так, вярнуліся. Да. Стаж уже у меня где-то 20 год я Хоровое отделение скончили, а як вот так атрымалося, что уже столько годов менавіта гармонік гэта инструмент, чому я самоучка на гармоніку граю, самоучка сам научился. А увогуле у коллективе больше самоучка, ці ёсць професійныя музыкі? Професійныя музыкі, ну вот Александр Федорович Надаевский. Які ствараў. Да, які ствараў калектыў, ён прафесійны музыкант. Астатнія ўсе, а яшчэ ёсць адзін у нас прафесійны музыкант, это Віталь Мікалаевіч Лабоўка. Ён скончыў Віцебскае музыкальнае вучылішча па класу баяна. А ўсе астатнія ўдзельнікі атрымоўваюцца, яны працуюць недзе ў іншых сферах, у самых розных, не толькі ж праваахоўнікі. Хто ёсць у вашым калектыве? У калектыве ў нас працуючых 2 чалавекі. У нас астатнія ўсе гэта пенсіянеры. Угу. Так, выйшлі на пенсію, пайшлі іграць, ці ўжо доўгі шлях прайшлі разам? Не толькі на пенсію, і гралі, і калі работалі, так сама гралі. Ну, скажыце, вось, ну, вы збіраецеся разам, у вас рэпетыцыі, ёсць нейкія падзеі ў раёне ці можа ў вобласці, на якія вы абавязкова выязджаеце, абавязкова ўдзельнічаеце, якія без вас не пройдуць ніколі, напрыклад? Ну, у нас ёсць у раёне такі фестываль народнай творчасці, гарадоцкая скарбонка. Яшчэ у нас ёсць такі фестываль, а музыкі граюць-граюць. Вось, у якім наш ансамбль заўсёды жаданы госць. Угу. Вось, таксама мы прымаем удзел у паставах, праходзіць такі фестываль міжнародны «Звіня цымбалы і гармонік». Куды ж без гармонікаў, да, гарадоцкіх на такім фестывалі? Вот. Бывае, так выязджаем. Распавядзіце, калі ласка, пра конкурс, якім вы ўдзельнічалі, перамаглі і сталі лепшым баяністам Віцебскай вобласці. Калі ён праходзіў, што там адбывалася? Конкурс праходзіў у ліпені 2015 года ў рамках міжнароднага фестывалю мастацтва «Славянскі базар» у Віцебску праходзіў конкурс «Грай гармонік», на якім складана было. Шмат было ў вас канкурэнтаў. Колькі ўдзельнікаў было? Мы вельмі спяшались на той час. Так што мы выступілі і паехалі, ўжо ўзналі потым. А, даведаліся. Да, даведаліся. Владзімір, вы казалі, што ўзначалілі гэты калектыў 10 год таму. А колькі часу вы знаходзіцеся на кіраўніцкай, ну не працы, ну я пасадзе. Пасадзе. Кіруеце, так. Як так атрымалася, што сталі кіраўніком? Ну, калі ўзначалілі? Так, ўзначалі пытанне. По паўгода таму назад калектыву. А, і што ўваходзіць у вашы абавязкі як кіраўніка? Абавязкі кіраўніка я рэпетыцыі. Падбор. Ну, усе прыходзяць на рэпетыцыі. Канешне. А вашы асабістыя абавязкі? Сабраць усіх на рэпетыцыі. Канешне, сабраць. Арганізаваць гэта ўсё. Падабраць рэпертуар. І як часта у вас адбываюцца гэтыя рэпетыцыі? Як часта вы сустракаецеся, дзе гэта праходзіць? Мы сустракаемся на нядзелі 6 разоў. Амаль кожны дзень атрымоўваецца. Да, недрэнна. А адзін дзень, калі вы адпачываеце, гэта які? Нядзеля. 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 Калі нельга працаваць. Гэта нядзеля. Скажыце, а рэпертуар, які вы выконваеце? В асноўным беларускія народныя песні і полькі, вальсы. Угу.
Ну, так само творы самодзейных кампазітараў. А самім не, ну, не даводзілася складаць якія-небудзь песні? Складаюся. Ёсць, да. І аўтарскія? Ёсць аўтарскія. Ёсць і песні, ёсць і інструментальныя творы. Угу. А можа некалькі крыху раскажаце, як гэта ўсё ствараецца, кім ствараецца, гэта калектыўная творчасць, гэта ёсць у вас кампазітары ў калектыве? Я сам пішу маленька. Вы самі пішаце? Да, творы. Угу. Ну, будзем задавальненнем, я думаю, слухаць. Я яшчэ хацела даведацца, я ведаю, што вы удзельнічаеце ў... Ёсць такі клуб у вас «Глейна» народнай творчасці. Так, і ў гарадоцкім раёне, можна сказаць, што адрадзілі беларускі вясельны абрад. І вы удзельнічаеце ў гэтым. Раскажыце крыху, як вот, вось на вашу думку, адраджэнне такіх абрадаў, яно сёння патрэбнае, не патрэбнае, наколькі гэта было складана для вас, патрэбна. Як для музыкаў? Вельмі, ну, нам цікава акунуцца ў ту атмасферу, якая была раней, вот, паўдзельнічаць у гэтым абрадзе. А што вас больш вабіць у гэтых абрадах? Тое, што вы ствараеце свята для людзей, тое, што вы можаце падарыць вось кавалачак гэтага старабытнага свята, ці тое, што вы самі прычасныя кожны раз, калі нешта выконваеце нейкую песню, што кожны раз вы акунаецеся ў гэту атмасферу вяселля, свята і так далей. Нам цікава акунацца ў гэту атмасферу свята. Ну, вось вы яго дэманструеце, гэты абрад, ці ўжо так, ну, былі такія выпадкі, што да вас звярталіся маладыя, што вось мы хацелі б, калі ласка, правядзіце нам такі абрад, пыграйце нам? Было такое, што і маладыя звярталіся, і праводзілі для маладых. Угу. А ў вашым калектыве нават ёсць запатрабаванні? Ну, напрыклад, дзеці ўдзельнікаў вашага калектыва кажуць, а мы хочам, каб наша свадьба прайшла вось у такім нацыянальным стылі, з такім каларытам старабытным. І не было такога вопыту яшчэ? Ну, пакуль яшчэ не было, ну... Ну, хутка ўжо будзе. А вы б хацелі, да? Усё можа адбыцца. Будзе. Ну, за такую вялікую гісторыю існавання калектыва, да вяселля мы пасля яшчэ вернемся, да, Іван? Я думаю, што шмат дзе выступалі і шмат у якіх конкурсах удзельнічалі, акрамя таго, што ўжо больш за 10 гадоў, так, гэта народны калектыў, званне народнага вы пацверджваеце кожны год. Ці былі якія-небудзь яшчэ перамогі, важныя для калектыва і ганаровыя для калектыва, у якіх-небудзь конкурсах ці фестывалях? Ну, праводзіўся такі фестываль «Гармоніка», ён яшчэ быў у Полацку, у Гомелі Полацкага раёна. Потым нас запрашаюць і ў суседнія раёны, як бы на святы народныя. Мы ўчаствуем, удзельнічаем у абласных святах. Ось мы удзельнічалі у чутным канцэрце Віцебскай вобласці ў Мінску. Палаца Рэспублікі. Карацей, можна пабачыць вас не толькі ў гарадоцкім раёне, але і ў абласным цэнтры, і нават у сталіцы нашай краіны. Ну, а сёння можна пабачыць і ў тэлекавярні «Вячэрні Віцебск», таму што сапраўды сёння вельмі модна адраджаць нацыянальныя традыцыі, ладзіць тэматычныя святы. Вось калі зараз нас глядзяць будучыя сямейныя пары, і нават калі яны яшчэ не вызначыліся з тым, як будзе праходзіць, напрыклад, іх вяселле, невялікі фрагмент вясельнага абраду зараз у «Вячэрнім Віцебску» мы ўбачым, як гэта адбывалася раней і ў якім выглядзе гэта дайшло да нас. Просім нашых гасцей. Тонкие обрусы подкала, мыслями узоры поклала. Приехал Ванечка, сам десят, пустил коники у вишневый сад. Ты не дал обрусу доткати, доказал с собою сядати.
А якая ж прыгожая у нас княгіня, Танечка. Неправдівая, Танечка, неправдівая, Танечка, казала замуж, не пайду, казала замуж, не пайду, молодого Ванечку, не люблю, молодого Ванечку, не люблю, как пришли сваты, так пошла, как пришли сваты, так пошла, молодого Ванечку, полюбила, молодого Ванечку, полюбила, и вслядок яго ступила, и вслядок яго ступила, и в садок яго сходила, и в садок яго сходила. А який ж пригожий у нас женишок, Ванечка. А беленький кудрявенький Ванечка, а беленький кудрявенький Ванечка. А хто ж тебе бялюшника вимивав, а хто ж тебе бялюшника вимивав. А хто ж тобі кудрюшки розчесав, а хто ж тобі кудрюшки розчесав. А хто ж тебе в дорожнику отправляв, а хто ж тебе в дорожнику отправляв. А вимивала бялюшника водіца, а вимивала бялюшника водіца. Кудюрушки розчесала сестриця, а кудюрушки розчесала сестриця. У дорожнику отправляла маменька, дорожнику отправляла маменька. По традиції, як наша сім'я молодая жила довго і щасливо, треба пройти праз брами щастя і добра. Каб добра жилося, у кишенях вялося, усе удавалося, суладно співалося, каб ваше життя було як мёду піццё. А якое ж веселенько, без танца веселого да задорного, зеленая роща, кали ласка. Кудравыя ванішкі трапляюць у сямейнае жыццё, мы даведаліся, а зараз даведаемся пра тое, як усе жадаючыя трапляюць у тэлік. Абувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». Ну что ж, друзья, вновь мы снимаем нашу рубрику, а тем самым снимаем с вас напряжение, которое накопилось за весь день. Это «Вечерний Витебск», это игра «Попади в телек». Меня зовут Саша Каринман. Поехали. Один с бородой, другой без. Почему без бороды? Да, еще не отросла. Не отросла. Че, отрастет, да. Потом не знаешь, куда от нее деваться, да? Конечно. Как часто приходится стричь бороду? Редко. Че такая ровненькая? Ну, потому что так растет медленно. Медленно растет. И ровненько. Как зовут вас? Николай. Артем. Николай и Артем. Ну, скажите, пожалуйста, чем занимаетесь, откуда здесь, что делаете вообще, какими судьбами? Ну, учусь. Прям тут, в торговом центре? Или где? Да. Где? Ну, в школе. В школе. Это правильное дело. Я тоже когда-то учился в школе. Видите, что из меня получилось? Ничего не вышло. Ничего, бросай. А вы? Я работаю в поликлинике. Врач? Нет, завхоз. Завхоз. То есть тянете, да? Тянете немножко домой? Нет, не тянь, наоборот. Приносите из дома? Конечно. А вы как-то связаны, да, между собой? Это племянник. Твой племянник, да? А, дядька как, нормально? С поликлиники тянет что-нибудь к вам? Нет. Не тянет. Вот отсюда ваша задача — забить гол. Все, элементарно, вы попали. Я вас поздравляю. Вы выбрали кольцо.
Ай-яй-яй-яй-яй. Но у вас есть 1092 попытки. У нас такое странное количество. Попытка номер 7. Давайте, попытка номер 7. Что ж за племянник? У вас есть другие племянники? Там это последний, да? Последний, да? Пожалуйста. Да ё-моё. Ладно, шутки в сторону. Давайте забьем гол. Забьем. Вот, вот молоток. Попали в телек. Передаю привет всем своим друзьям. Димас, привет. Как дела? Ну, нормально. Так, ну, передаю. Все, всем привет, друзья. Все. Вот, и вы, сами скажите. Хочу передать привет своей третьей поликлинике Фрунзе. Наша самая лучшая. И крепкого здоровья всем. В темно-синем лесу, где трепещут осины, из дубов колдунов опадают листва. Зайцы в полночь траву на поляне косили и при этом напевали странные слова. В телик попади, в телик попади, Марка Сити ты, быстро приходи. Ты по рэпу, что ли? По рэпу? Не по рэпу? Нет. Че в шапке? Шучу, не надо снимать, холодно просто, да? Слушай, как зовут? Максим. Макс, ну, меня Александр зовут. Александр Максим, у меня двойное имя. Знаешь, что можно двойные имена выбирать? Нет. Это когда родители не решили, сейчас очень модно двойные имена. Допустим, мама хотела Сашу, да, а папа Максима. Получился Александр Максим. Идиотское, да, имя? Ладно, слушай, Макс, ну ты учишься в школе, я понимаю. Где, в какой? В 28-й. 28-й. И как там? Нормально. Нормально, тебе нравится? 29-ю не хочешь? Нет. Просто я тут переманиваю людей в 29-ю школу. У меня такая работа. Смотри, в 29-й школе у тебя будут бонусы. Одни десятки по математике, то есть... У меня и так десятки по математике. Десятки? Ну, 9-10. Предлагаю тебе тогда в 29-ю школу перейти с бонусом десятки по русскому. Одни десятки, ниже тебе не буду ставить. Нет, 28-я больше, наверное. Больше, хорошо. Почему, там что, девчонки красивее просто? Нет. Ну, давай, признавайся, да, Галя. Нет? Страшнее девчонки? Друзей много. А, друзей много. Твоя задача вот отсюда попасть вот в это кольцо. Все очень просто. Не попал. Попытка номер 2. Молоток, давай 5. Красавец. Я хочу передать привет родителям, друзьям. Ну, главное, родителям. Главное здоровье, да? Побольше. Родителям и друзьям здоровье. Побольше. Какое будет здоровье? Такое? Больше. Ага. Такое. Если очень долго попадать в телек, можно уже запутаться, в каком мы находимся мире. В телевизионном или в реальном. Давайте немножко вновь вернемся в реальный мир и окунемся в студию вечернего Витебска. Меня зовут Саша Каринман. Пока. Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». Ну, ось так, некоторые глядачи приходять у Марка Сіті і становяться знакомитыми. Ну, а я хочу познайомить вас з герайней рубрики, якую мы робім сумесна з прытулком для бездомных жывёл. Гэтую сабаку завуць Нора. Яна вельмі хатняя, калісьці жыла ў доме з бабулей і была выдатнай памочніцай. Яшчэ Нора выдатная ахоўніца, але ланцуг не любіць, таму на вуліцы яе лепш не трымаць. Але гэта вельмі добрая, ласкавая сабака. Аднак Нора раўнівіца, таму пажадана, каб яна была адзіным жывёлам у сям'і. Але калі вы забярэце сабаку з сабе, больш адданага і вернага сябра вам не знайсці. Калі вы гатовы стаць любячым гаспадаром для Норы, тэлефануйце па тэлефонах, якія вы бачыце на экране, або пішыце ў групу ВКонтакте «Віцебск. Прытулак для бяздомных жывёл». Уся інфармацыя даступна ў інтэрнэце. Ну а мы працягваем вечерні Віцебск, у нас з'явіліся новыя госці, і мне здаецца, што самы час знаёміцца. Знаёмімся. Нашы наступныя госці гэта кіраўнік народнага фальклорнага гурта «Глейна», таксама цэнтра традыцыйнай культуры і народнай творчасці Гарадоцкага раёна Лілія Рэскіна і Таццяна Раева, майстар галоснага спеву. Добры вечар. Добры вечар. Раскажыце, калі ласка, што гэта за фальклорны гурт «Глейна»? Гэта творчы калектыў, чым вы займаецеся? Фальклорны гурт «Глейна» быў створаны ў 1999 годзе на мяжы тысячагоддзяў. І яго ўдзельнікамі сталі моладзь 25-30 год. І ўсе яны аматары фальклорных традыцый менавіта нашага гарадоцкага краю, таму што мы спявалі песні толькі нашай роднай гарадоцчыны. Ну, вядома ж, ездзілі ў экспедіцыі, там збіралі матэрыял.
это на протягу, ну, 20 год. А вы спатлумачите, калі ласка, для наших глядачоў, вось, што гэта такое экспедыцыя, калі сабіраецца нейкі матэрыял? Моладзь паехала. Паехала моладзь у экспедыцыю, што гэта такое? Ну, часцей гэта, калі прыезжаеш да бабулі, пытаешся, як жыццё, а потым уже, ну, пачынаеш уе распытываць, ці спяваліся песні, а калі спяваліся, а якія святы святкавалі, а якія стравы там былі. Ну, менавіта, што касаецца песен, то нам гэта была тема цікавей. Таму песні, якія былі сабраны ў экспедіцыі ад носьбіту, я зараз даже магу пералічыць. Кардзецкая Тамара Антонаўна, это яна з вёскі Кукава. Потым Мішанава Ніна Ягорана з вёскі Марчанкі. Потым зараз. Гэта ўсё гарадоцкі раён. Да, Башэкіна Анастасія Ільінічна з вёскі Карабы. Гэта ўсё нашы такія вельмі любімыя носьбіты, якія нам далі і рэпертуар нашаму калектыву. Вось як. І гэта, я так разумею, што вы таксама былі адным са стваральнікаў гэтага калектыву. Ну, я была стваральнікам. Стваральнікам. Да, у 1999 годзе я сабрала ўсіх, каб мы спявалі гэтыя песні. Скажыце, вось, а сам гэты працэс, калі вы выязджалі ў экспедыцыю, як вы знаходзілі гэтых людзей? Як вы даведваліся, да каго ехаць? Раён, ну, ўсё ж такі гэта раён, гэта не адзін населены пункт. Гэтыя бабулі, з якімі вы размаўлялі, былі знаёмыя вам? Ці вы прыязджалі ў першую хату і пыталіся пра іх жыццё? Хто тут спявае? Хто тут спявае? Цяжка адказаць. Ну, тут задзействавана было, ну, шмат людзей, каб найсці тую бабулю, якая спявала. Было вельмі шмат людзей. Гэта былі і работнікі клубных устаноў культуры нашы, цэнтра традыцыйнай культуры, тады яшчэ метадычнага цэнтра Гарадочыны. Вот. І менавіта многа песен мы ўзялі вот ад майстра галоснага спеву нашай Таціяны Раевай, якая ў свой час таксама іх збірала ў экспедыцыях, а потым мы ўжо даведаліся ад яе і спявалі ўжо. Як яна спявала, так і мы спявалі. А раскажыце, калі ласка, у свой час гэта калі, гэта быў яшчэ нейкі калектыў да таго, як з'явілася Глейна ў гарадоцкім раёне? Ну, калектыва не было, але ж я прапагандавала беларускую народную песню. Спявала яе сама і пераймала ад мясцовых сваіх суседзей, ад насельчан. А як пачалося, што вы так захапіліся менавіта беларускай песні? Ну, таму што я нарадзілася ў вёсцы, вот, і жыла сярод людзей, якія праводзілі свае абрады, свае святы розныя. І мы, ну, незапланавана, так скажам, прымалі ўдзел у гэтых святах. І вяселі, калі тое вяселі было, дык мы там былі. Калі адправлялі хлопцаў у армію, і мы таксама там былі. Ну, і сельчане спявалі песня мы іх. Так, запаміналі. Трэба знаць, што... Ну, а паслыху. Аднак ж, ну, мяне бацька граў на гармоніку. І мне вельмі падабалася ігра на гармоніка. Вось. А потым з часам і я ўлюбілася і ў гармонік, і ў песні, і ва ўсё. І так, цераз усё сваё жыццё нясу гэту беларускую песню. Мама спявала. Ну, от, ну так. Ад людзей таксама хадзіла і запісывала ў людзей песні, вясельныя песні. Вот Дзем'янава Паліна Сямёнуна з вёскі Халамер'я вельмі многа мне дала песен, якія я зараз і я спеваю, і вось Лілія Пятроўна, да, і дзеці. У нас фальклорны калектыў да 2015 года быў дзіцячы фальклорны калектыў. Вот дзе дзеці таксама спевалі. Спевалі і абрад вясельны мы праводзілі. Вось, і яны з задавальненнем удзельнічалі разам з мясцовымі жыхарамі ўжо сталага ўзросту. Удзельнічалі, ездзілі на фестывалі і конкурсы, і на раённых заўсёды конкурсах яны выступалі. Былі, да, вядомы калектыў.
Ну, вось вы гаварылі так, што спявалі і на провады, і на вяселле. Увогуле, раней жыццё беларуса было немагчыма без песні. Працавалі з песні, і я так разумею, што ёсць некалькі накірункаў, так, народнай песні, якія, напрыклад, там, калі ішлі на працу, калі было вяселле, так гэта? Канешне. А якія ёсць віды песень народных? Ну, калядныя песні ёсць. Ёсць радзінныя, вельмі цікавыя песні, дзе ўслаўляюць бабулю. Вось, веснавые, купальские, зажиночные. И шмат песен калядные. У нас тем больше календарно-обрадовых, як меньше так, а позаобрадовых больше. Потому что вот когда собирались женщины на вечерке, то они за шмат песен пели, и они лепш застались у памяти. А ўсе гэтыя вось народныя песні, яны адрозніваюцца паміж сабой толькі тэкстам ці нават манерай выканання, інтанацыйна неяк? Манерай выканання асабліва адрозніваліся. Мы зараз так адну строчачку з песні, да? Ну, якую? Вот бабулечка яна кажа: "Вот зараз заспяваю одну песню. Ай, літала пчолка пычыстым убору. Ай-ай-ай-ай, ай-ай-ай". А другую кажуць: "О, зараз для этой голас падбяру і спяваю. Чырвоныя розы, чырвоныя розы". І вось цяпер, калі ласка, патлумачыце, пасля якой трэба радавацца, пасля якой сумаваць. Літала пчолка, там, ну, такая незайздросная доля невесты, маладой жаны, якая нашла тут свякроўку ліхую, якая заставляюць малоць у цяжкія жорны, і ў цяжкія жорны сыпаць па тры зёрны. Ну, цяжкая доля такая, да, ну, там все заўсёды плачуць пад эту песню. Да, сямейных такіх песень, сямейнай тэматыкай зашмат, да. Ну, а «Чырвоныя розы» яе спявалі на купалле. Ну, купалі, каб гучна было, каб праз рэчку там чутна было ў другой вёскі, што спявае там на той вёскі так спяваюць, а тут так. Ну, грамчэй, каб ты слухалі, як гэта спяваюць. Ну, так было. І зайздросцілі. І зайздросцілі, абавязкова. Скажыце, а новыя ўдзельнікі з'яўляюцца ў вашым гурце? Ці ў вас? У нас у Гліне, зразумела, з'яўляюцца. З'яўляюцца і маладзейшыя, можа, і чуць, ну, старэйшыя. Ну, тыя, хто захоплены фальклорам, роднай песні нашых бабуль, нашых продкаў, усе спяваюць у мяне ў калектыве. А шмат такіх людзей, насамрэч? Ну, напрыклад, у вашым раёне? У нашым раёне шмат, шмат. І ў Халамір'і, і ў Бычыхі, і ў Мяжы, і ў Степановичах. І можна увесь раён нават пералічыць. А чым можна так патлумачыць, што вось у гарадоцкім раёне так шмат людзей, захопленых фальклорам? Вы іх натхняеце так? Ці гэта так сталася? Ну, я не ведаю. Можа, хто ў нас натхняе усіх? Ну, мы за сабой іх... Ну, я раней працавала метадыстам па фальклору. Уже 20 гадоў я працую метадыстам па фальклору. Ну, конечно, я пыталася, чтобы у нас у кожным сельском доме культуры, у сельском клубе был фольклорный коллектив. Те танцевальные, те певческие такие, архаичных спевов. Так вот у нас в районе зараз існуе 17 коллективов фольклорных. А як вы лічыце, вось гэтая, ну, не мода, будзем казаць, больш цікавасць да нацыянальнага, старабытнага, яна больш існуе ў невялікіх гарадах, у вёсках, ці больш у сур'ёзных гарадах, мегаполісах, але дзе моладзь жадае вось адраджаць традыцыі? Пэўным асяроддзі. Ну, тут спорны вопрос, таму што і ў горадзе, калі ёсць натхняльнікі, такі, як Тацяна Раева наша, піна наш натхняльнік, то і мы зразумела, што мы тоже адчуваем гэтую цеплыню да роднай песні, і акунаемся ў гэтай песні, і спяваем іх задавальненнем. Калі ёсць такія аматары, то і ў горадзе будзе спяваць моладзь, і на вёсках будзе спяваць моладзь нашай песні. Трэба любіцца. Да, полюбіцца. Скажыце, а акрамя песні, які-небудзь яшчэ сферы традыцыйнага беларускага жыцця
працуеце вы над імі ў вашым калектыве? Там магчыма строі, там рушнікі, паясы. Да, да, гэтым займаецца нешта. Непасрэдна дом рамёства і фальклору. Строі нашай гарадочыны, вот у мяне строі. Вось я хацела падвесці, які ў вас строі. Вот вось нашы арнаменты. Кожны арнамент нешта значыць. Зорачка гэта сімвал багацця, шчасця. Ось. Ну, тут так само. У нас больше на Городочине панавали такие не кветки, а больше такие рельефные, ну, больше такие узоры. Геометричные такие узоры. Геометричные, да, больше. А я, у чым яшчэ, ну, вось, акрамя геометричных узоров, які-нибудь яшчэ ёсць асаблівасці менавіта гарадоцкага строя? Ёсць. То есть у нас, ну, як мы былі пры граніцы, там, на граніцы з Расіяй, на мяжы з Расіяй і Беларусю, то у нас былі сарафаны вось такія. Так, паясы абавязкова былі вот такія, саматканыя. Так, вось. Потым у нас былі саяны, юбкі такія. Ну, як это... Няма у нас зараз такі. Больш летнія яны ці... Да, ну, они маглі быць, как бы, і са льном, і з шэрсці, з такой цёмнага колеру. Угу. Такі больш на кожны дзень, не святочныя, так, я зразумела? Да. Ну, саяны іх называлі. Угу. Вось, а давайте пагаворым пра абрады, які, дзякуючы вашаму гурту, я думаю, тым ліку, дзякуючы Таціане, адрадзіліся на Гарадочыне. Мы пабачылі там, некалькі хвілінаў таму, вясельны абрад. Як ён адрадзіўся, як так сталася, ці складана гэта было, распавядзіць, калі ласка. Чаго ўсё пачалося спачатку? Вясельны абрад. Вясельных песен шмат ведае наша Халамерчына ў ліцэ Таціаны Івановны Раевай. Вельмі много. І ў 2014 годзе, да, мы адрадзілі на вёсцы, у 13-м, да, адрадзілі на вёсцы свадзебны. У нас называлася свадзебны не вясельны, а свадзебны абрад. Здаванне вінка. Да, па-сапраўднаму ў хаце. Так, як было. Як было. Угу. І што там такога было асаблівага? Зараз тоже таксама здымаюць фату нявесці. Чым адрозненне, як гэта праходзіла раней? Раскажыце, калі вас падрабязней. Як фату здымалі і потым на... Ну, фату здымала... Хросная маці здымала фату. Ось, фату гэту прымервалі для каго-небудзь сваіх дзяўчат. Вот. А потым эту фату вянок адносілі і вешалі на бажніцу. Ось. А дзяўчыні нявест, кінягінні, адзівалі хустку, завязвалі. Ну, для гэтага ёсць песня. Таксама «Круцюць, вяжуць хахлушку». Іванову дачушку. «Круцюць, вяжуць не ўмеюць, а ў нас спрасіць не смеюць». Цікава. «Круцюць, вяжуць ламаюць, з галоўкі вянок здымаюць». І ў асноўным гэты абрад, ён пабудаваны менавіта на песнях, я правільна зразумела? То есть тое, што мы сёння бачылі, акрамя... Ну, песні, танцы. Жарты. Прыпеўкі. Прыпеўкі. Ну, для сватоў, для кінягіні, для жаніха. Да, да. Вельмі многа песень спявалася, да, для кожнага. Раджаны прыходзілі. Для кожнага гостя. Для кожнага гостя. Да, менавіта так. Ну, падмічалі добрыя старонкі і дрэнныя старонкі, і потым гэта вылівалася ў песню. У сэнсі добрыя. Да, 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 у сэнсі. А ці былі некаторыя асаблівасці абрадаў, вось, напрыклад, як сёння? Існуе выкуп невесты, напрыклад, і ўсе кажуць, што гэта нейкая даўняя старажытная традыцыя. Існавала, існавала. Яно ў нейкім другім было выглядзе, як зараз. Зараз усё, ну, нешта такое ўнесена, ну, выгоднае, можа, нейкае такое... Грошы выкупляюць. Грошы, грошы. Кніжка была невеста, так запытаемся. І раней было грошы, но яно было на чым-то другім замешана. Вот нейк-то по-другому было. А хто яго праводзіў? Як гэта праходзіло? Ці вядома зараз? Блізка так, многа, ну, як... Мала інформацыі. Вот, мала інформацыі. Ну, аднак... крупінкі, кожны год, кожне слово, кожнае дзеянне бывае, ну, натхняе на тое, што знаходзіш чалавека, які можа расказаць. Да. Пра тое. Даже та бабулечка, которая сёння не раскажа, заўтра можа раскажа. Да. Ну, помніць. Узгадаем. І песню ту, да. Да.
А вось вы ведаеце, мне здаецца, сёння вельмі модна папулярызаваць вось наша нацыянальнае, папулярызаваць нешта аўтэнтычнае. З'яўляецца шмат гуртоў, якія існуюць, не ведаю, шмат запісаў у інтэрнэце, якія максімальна стараюцца прапагандзіраваць, прапагандаваць сваю творчасць. Нават я ведаю, што і на Еўрабачанні часта можна сустрэць нейкія калектывы. А як вы вось сваю творчасць хаціце вот данасіць да маладых, таму што гэта вельмі важна. Гэта ж можна перадаць. Гэта ж можна згубіць. Я калі кажу, гэта не займацца. Што у нас зараз ёсць такі праект, этнафьюжн праект. Які менавіта гэты песні, нашы фальклорныя, старадаўнія, гарадоцкія, мы абрабатываем і ў такіх варыяцыйных формах этнафьюжн, як змешванне стыляў. І этнафьюжн прадстаўляем уже такія больш нашы песні ў апрацоўкі. А дзе прадстаўляеце, як гэта ўсё даносіцца да людзей? Гэта запісы нейкія робяцца, ці гэта на канцэртах? Ну, зараз у нас існуе дзве аўтарскія нашы песні, якія нам зрабіў апрацоўку Алексей Семянкоў, гэта «Медуніца» і «Як за рэчкай за ракой». Гэта нашы песні, ўжо перакладзены ў такую іншым стылі. Каб моладзь больш зразумела, там жа пяецца так, што як спявалася, не мяняюцца словы, і ў той жа время гэта так тэхна цікава. Падана так больш сучасна. Да. Ну, а ніколі не ўзнікала жаданне вось пайсці на нейкі конкурс, на якім сур'ёзна можна аб сябе заявіць аб сваёй творчасці. Ну, вось на Еўрабачанні. Вось чаму не? А былі такія перамогі ў іншых краінах? Ну, што мы тоже добра спяваем. Мы тоже можам на Еўрабачанне паехаць. А чаму б не? Вось вам прапанова, чаму не? Да. А сапраўды даводзілася ўдзельнічаць у нейкіх конкурсах і ці паспяхова? Да, ўдзельнічалі шмат конкурсаў за столькі гадоў, куды мы толькі не ездзілі. Мы і на рэспубліканскіх, і на міжнародных. Ну, напрыклад, гэта міжнародны этнічны, там проста рускі, ён фонтон называецца, да? Ну, этнафэст. Вот. Да. Здесь у нас в Витебске был на протяжении 3 лет. Мы там участвовали. Потом республиканский фестиваль традиционной культуры, зеленые святки в городе Могилеве. Потом, ну, в рамках славянского базара мы так само. Галоўная падзея кожны год. А ў гэтым годзе будзеце ўдзельнічаць? Зараз нават усе кажуць пра тое, што будзе на славянскім базары, што будзе адбывацца, вось зараз прэс-канферэнцыя прайшла. Ці запрашалі вас, ці вас не трэба запрашаць, вы самі заўсёды гатовыя прыехаць? Без нас не пройдзе славянскі базар. Канешне, запрашаюць. Мы на адкрыцці выстаў міжнародных удзельнічаем, калі рамёствы свае прадстаўляюць розныя раёны нашай вобласці. І не толькі вобласці, раз міжнародныя, значыць, там ёсць і Расія, і яшчэ нейкія другія страны. І мы сваім таким ярким выступленнем открываем гэтую выставу. А на у гэтым годзе што-небудзь асаблівае такое будзе, незвычайнае, можа вы што-небудзь рыхтуеце да славянскага базару? Ці можа у гэтым годзе будзе нейкія у вас у вашым рэпертуары песня ці абрад? Ну, рыхтуем, я ўжо тут раскрыла ўсе тайны, сакрэты нашы, што мы этнафьюжн рыхтуем. Вось гэты праект, ён будзе прадстаўлены, так, да славянскім базару. Я думаю, што гэта будзе вельмі цікава. І, канешне, нашы песні гарадоцкія, яны заўсёды будуць гучаць. Пакуль мы жывы, яны будуць гучаць. Ну, вось народная песня, яна захоўвалася ў памяці. Адзін аднаму спявалі, захоўвалі. У вас назапашаны такі вялікі матэрыял. Мы іх захоўваем. Як? Ці ёсць нейкі вынік гэтай працы? Можа, нейкае выданне? Як захоўваюцца гэты песні? Ну, песні, якія збіраюцца ў экспедыцыях, гэтыя песні ўсе зафіксаваны і знаходзяцца ў нашых архівах. У архівах Цэнтра традыцыйнай культуры і народнай творчасці гарадоцкага раёна. Гэта шмат песен. Я зрабіла тэкставыя адпаведнікі, па якім можна потым ужо і тэкст прачытаць. Вось. Ну,
Ну, таксама этнафьюжн, ён таксама будзе жыць доўга, таму што гэта цікавы праект. Ну і ў нас зараз дзейнічае праект «Каштоўная спадчына». А што гэта за праект «Каштоўная спадчына»? Гэта наш раённы фальклорны праект, у рамках каторага ў гэтым годзе будзе і конкурс вясельных абрадаў гарадоўчыны. «Вянок кінягіні» ён будзе называцца. То есть усе сельскія дамы культуры, сельскія клубы прымуць удзел у гэтым конкурсе. І прадставіць урывак з абрада ці цэлы абрад, песенныя нейкія творы. Вось, папытовыя танцы у нас былі ў прошлым годзе ў рамках таксама гэтага праекта «Каштоўная спадчына». У кожным раёне зараз гэтыя вясельныя абрады адраджаюцца? Ці гэта проста для конкурса такая нагода пашукаць, знайсці і паказаць? Ну, вы ж сустракаецеся з калегамі з розных раёнаў? Ці толькі вы такую цікавасць праявілі? Я думаю, вся Віцебшчына, зразумела, займаецца гэтым. Каб захаваць, зберагчы нашы абрады. Менавіта вясельныя, таму што яны такія цікавыя, галосныя, да, яркія, яскравыя песні. Ось. І ў прошлым годзе таксама абласны наш цэнтр арганізаваў рэканструкцыю вясельнага свадзебнага абрада, дзе паўдзельнічалі тры раёны: Лёзнінскі, Гарадоцкі наш і Дубровінскі. Тры раёны паўдзельнічалі ў рэканструкцыі, вы пра гэта ўжо ведаеце. А якія вашы былі ўражанні, калі вы пабачылі тое, што было зроблена? Вельмі прыемна, што нашы традыцыі жывы, і што яны існуюць, што яны захоўваюцца. То, што мы іх збераглі, ты майстер наш, вельмі такая жымчужына наша, я не перастану гэта гаварыць. А вось вы яшчэ казалі, што акрамя вось вясельных абрадаў былі яшчэ праводзены хлопцаў у арміі. Вось хутка будзе вясна. Адкажыце, калі ласка, ці можна зараз адрадзіць гэты абрад, каб ну не так сумна было хлопцам ухадзіць на год паўтара? Зараз не. Таму што мала матэрыялу. Вот, і людзей тых, хто мог бы нам расказаць пра гэта. А ну, што вось вы памятаеце з дзяцінства? Вы ж казалі, што вы былі? Да, я проста чаму і от праводзены хлопцы ў армію. І грошы там збіраюць, і хочуць, каб весялей яно прайшло для хлопца, таму што як раней хлопцы ўсё ж такі на вайну адпраўлялі. І таму ці ён вернецца, ці ён не, родныя ўсе, яны з маркоты адпраўлялі, яны сумавалі, яны плакалі. Вот. Ну, заўсёды былі, да, такія. І былі і песні да гэтага былі, і прыпеўкі таксама для праводзіну. Даже было галашэнне матуля. Да, галашэнне, таму што мне здаецца, што сёння гэта можна адрадзіць у іншым выглядзе і рабіць гэта весела, рабіць гэта цікава, рабіць гэта. Але ўсё роўна плачуць, паплакаць, але з гумарам і будзе цудоўна. Ведаеце, мы зараз усё ставім на гумар, а людзі тады ставіліся да ўсяго з жыццёвай пазіцыі. І вяселле, на вяселле зараз нявесты ўсе скачуць, весяляцца, а раней было, людзі абсуждалі такую маладую, таму што жадалі, каб яна на вяселлі плакала, а каб яна ў жыцці сваім весела і шчасліва жыла. Гэта значыць, трэба плакаць на вяселлі. Трэба плакаць на вяселлі маладой. Чаго-то... І такія спецыяльныя песні былі. Ну, спяваліся так, щоб плакала маладая. Ну вось, называецца гэта ўсё вяселле, а ўсе плакалі. А маладая плача, а астатнія весяляцца. Ну, плакала, таму што не ведала, ў какую сям'ю ідзе, які будзе там. Гэта зараз мы выбіраем таго, кага мы палюбілі. А тады прывозілі маладу, жаніха прывозілі і аддавалі не па любові, скажам так. А таму што ўлюбіў хлопец, ілі там ці заможная дзяўчына, ці як, ці прыгажуня, і забіралі. Таму... Скажыце, ну ёсць у планах адразіць яшчэ які-небудзь абрад? Ну, у нас адроджаны і калядны абрад ёсць, і зажыначны абрад адроджаны ўжо ёсць, і юр'еўскі абрад адроджаны.
у нас яшчэ не адроджана. Ўсё у нас адроджана. Можна вяселле можна адраджаць, таму што яно без конца, таму што там вельмі многа такіх ну, скажам, момантаў, да. Якія нюансы нейкія. Да, таму што яно вяселле 2 дні, ну, спевалі зашмат песень. І песень спевалі, і побытовыя танцы былі. Побытовыя танцы, усяго там вельмі вялікі абрад, і там у моманту можна знайсці ў гэтым абрадзе. Ну, і так, я хацела яшчэ для гледачоў нашых, ну, магчыма, хтосьці не ведае, майстар галоснага спеву. Гэта вельмі, мне сказалі, унікальная з'ява. Што гэта такое? Што гэта значыць? Што гэта значыць? Майстар галосна, гэта які, в чым асаблівасць? Ну, гэта быў такі конкурс майстры галоснага спеву на Віцебшчыне. Гэта было, можа, год 2004. Да. І там прысваявалі, так скажам, званне. Такое званне. Майстар галоснага спеву. І ўсе носьбіты, і ўсе, хто валодае такім асобенным гарлавым, архаічным спевамі ўсе яны атрымалі такое званне, да? Майстар галоснага спеву. Ужо зусім хутка нашы гледачы пачуюць і змогуць ацаніць усю прыгажосць галоснага спеву Тетяны Івановны. А мы развітваемся з вамі ўжо ў панядзелак і зноў сустрэнемся ў эфіры нашай трыкавярні «Вячэрні Віцебск». Добрых вам выхадных. Мы вельмі ўдзячны нашым гасцям, вам за тое, што вы вось гэтае ўсё нашу нацыянальную традыцыйную культуру захоўваеце. Ну і напрыканцы нашай перадачы невялікі музычны номер ад майстра галоснага спеву. Мы развітваемся з вамі да наступнага тыдня. Жадаем вам нясумнага вечара пятніцы і правядзіце яго як-небудзь цікава. Мы пабачымся пакуль. Все приданки белые, бяленет валишки, бяленет валишки. Одежина бело брала, тень на моря летала, тень на моря летала. Ни на моря летала, ни в лебедя позычала, ни в лебедя позычала. Ее мамка родила, у приданки посадила, у приданки посадила.